Віцебскую вобласць на рэспубліканскім конкурсе «Студэнт года 2017» прадставіць Руслан Новікаў. Другакурснік Віцебскага дзяржаўнага тэхналагічнага універсітэта стаў лепшым у спаборніцтве, дзе канкурэнцыю яму склалі прадстаўнікі з ветакадэміі, медуніверсітэта, Полацкага і Віцебскага універсітэтаў, МІТСО. За перамогу прыйшлося змагацца ў трох конкурсах. Як гэта было, ведае Віктор Праліш. Сёмы год запар маладыя, таленавітыя, перспектыўныя, актыўныя і неабыякавыя уступаюць у барацьбу за прэстыжнае званне «Студэнт года». Яны пераможцы адборачных тураў у сваіх ВНУ. Гэты этап вызначыць лепшага сярод студэнтаў рэгіёну. Данный конкурс, он проводится в несколько этапов. Первый этап – это вузовский, затем проходит областной конкурс, и мы выходим на республиканский этап. И в областных этапах участвует очень много студентов, потому что на самом деле очень много творческих, очень много талантливых студентов, которые могут показать себя и рассказать о своем университете. На шляху да перамогі студэнтам прыйшлося праявіць свае здольнасці ў трох конкурсах, аб'яднанай агульнай назвай «Беларусь – крыніца натхнення». Абмежаванняў не было, а таму разуменне тэмы паказвалі і танцамі, і песнямі, Я магу змяніць усё, вось мой моц. і мініяцюрамі. У інтэлектуальным конкурсе трэба было прааналізаваць цытаты айчынных пісьменнікаў. Улічваючы высокі сярэдні бал па вучобе кожнага з удзельнікаў, цяжкасці гэта не склала. Затое дало магчымасць журы разнабакова ацаніць кожнага з прэтэндэнтаў. І хоць на шляху да перамогі лідар па колькасці балаў штораз мяняўся, аднак па выніках трох конкурсаў журы вынесла свой вердыкт. Итоговое первое место в областном туре республиканского конкурса «Студент года» награждается студент учреждения образования Витебский государственный технологический университет Руслан Новиков. Дорогие друзья, Я, конечно, не ожидал. Я был один из самых молодых участников. Я хотел себя показать, ничего не наигрывать, показать всю чистоту, всю искренность. И я хочу достойно представить Витебскую область на республиканском этапе. Стоит отметить, что все ребята молодцы, и каждый стремится показать себя. Меня очень радует, когда ребята действительно искренне пытаются донести какие-то свои самые глубочайшие мысли, переживания. Они стремятся быть творческими, быть креативными. Акрамя права прадставіць нашу вобласць у снежні на фінале рэспубліканскага конкурсу, Руслан Новікаў атрымаў у якасці прыза падарожжа ў Стакгольм. Другое месца падзялілі Кірыл Макараў з ВДУ імя Машэрава і будучы медык Аляксандра Жаўрыт. Прадстаўнік Полацкага дзяржуніверсітэта Марк Сяргею заняў трэцяе месца. Віктор Праліч, Дзмітрый Котаў, навіны, Віцебск.